Вось гэты моладзевы склад мінскага «Дынама» у апошнім матчы перамог «Маладзежна» з лікам 5-0 і цяпер сустракаецца з камандай, якая ў апошнім сезоне гуляла ў вышэйшым дывізіёне, але з яго вылецела не з Спалеся. Але мы з вамі адышлі ад футбола. Вось зараз нумар 30 атрымаў перадачу ад 24-га. Добрая перадача далей у фланг. І пайшла падача ў штрафную, такая мяккая, але не зачапіўся наш нападаючы. Разам з жодзінскім «Тарпеда» «Белас» ўжо 2 сакавіка у Салігорску гэтай каманды пазмагаюцца за суперкубак Беларусі. Момант у бабруйскай каманды, але праз рыкашэт не атрымаўся ўдар, каратай мяч у рукі забірае. Бабруйская каманда вось зараз атрымлівае мяч, 24-й нумар, памыляецца ў перадачы і ёсць магчымасць у бабруйчан разгарнуць сваю контратаку, ёсць правал на правым фланзе, прастрэл, але перарывае гэтую перадачу каратай. Нумар з мячом. Добрая перадача на нумара 30. Павінен ён да мяча паспець. Гэта ён і робіць. Ёсць магчымасць увайсці ў штрафную. Добрая перадача. Адказ. Удар па варотах. Мікіта Пацэнка зараз ратуе Белшыну. Пасля добрага удара нумара 30. 24. Бабруйчане валодуюць мячом. І 24-й нумар добра ставіць блок. Не дае супернікам прайсці сябе. Выйсці на аператыўную прастору. Мельніченка, прастрэл. Можна было біць, удар па варотах. Гэта 1-0 «Дынама». Адкрывае лік у нашым сённяшнім матчы. 15 хвілін спатрэбілася «Дынамаўцам», каб забіць свой першы мяч у вароты бабруйскай «Белшыны». Ну і галоўным героем эпізоду мы адзначым усё ж такі Трафіма Мельніченка. Добра ён прайшоў. Блін, раней, што адрэзаны ад мяча Трафім Мельніченка, такое пачуццё. Але вось калі гэты малады хлопец з мячом сустрэўся, то ён такую прыгажасць зрабіў. І нас, сапраўды, за месца ў мінскім «Дынама» чакае вельмі цікавая канкурэнцыя маладых футбалістаў. Вось Белшына зараз мае момант. Але не даходзіць справа да ўдара. Пенальці прызначаны ў вароты. І зараз мы з вамі паглядзім за гэтым мазырскім рандэву апошняга сезона. Каратай здагадаўся, куды паляціць мяч, але не здолеў яго ўзяць. 1-1. У нас становіцца лік на 18-й хвіліне матча. І мы з мячом сустракаецца. Адкрываецца нумар 24. Павінен да мяча паспяваць, ён гэта і робіць. 24-й нумар у атацы. Добрая перадача на партнёра. Ёсць момант у «Дынама», трэба гэтым момантам карыстацца, але 30-й нумар ужо ў падзенні не паспявае. Атаку, недакладная перадача. Закід у бок Мельніченкі, той з мячом сустракаецца на фландзе. Зноў спрабуе ў дрыблінг пайсі, пракідвае праз ногі суперніку. Удар па варотах! І летні становіцца лік 2-1. У стойку варот трапляе мяч пасля добрай атакі «Дынама». 30-й нумар не пабег да яго у першую чаргу. І такая вось велізарная вольная зона, дзе вольны мяч просто каціўся па полі. Патароча, удар па варотах, каратай ратуе. Вуглавы для Белшыны напрыканцы першага тайма. Владіслав Саланович, Ілля Удодаў гулец на праглядзе. Мікіта Сакалоўскі, гэта абарона. Два гульцы на праглядзе, Вадзім Бальбух. І яшчэ адзін гулец на праглядзе. І гэта гол, шановнае спадарства. Пакуль мы хутенька глядзелі за складамі каманд. Забівае «Дынама». Няма на гэтым самым футбольным полі 30-га нумара гульца на праглядзе. Замест яго Самуйлік і з'явіўся. Рыхтуюцца замены ў складзе «Белшыны». Гулец на праглядзе пад нумарам 24. Гэтым часам забівае мяч у вароты бабруйскай каманды. Дзе зараз была абарона бабруйчан, што яна рабіла, дакладна ніхто не ведае. Але добры ён дзейнічае на пазіцыі цэнтра форварда, вельмі актыўны, уключаецца сябе прапановы. Вось зараз Белшына мае шанец! І гэта 3-2. Гэта 3-2, перакідвае нападаючы Белшыны Артёма Каратая. З футбалістамі ў штрафной, падача. Скідка ў бок Шаўчэнкі. Шаўчэнка добра перадача дае. Аляксандраў прабівае па варотах, але не атрымалася
перепешувала. М'яч у штрафную. Хутка з неї і вийшов. Динамо цей м'яч перехапляють на м'яжі штрафної. Удар по воротах ратує галкіпер Білшини. Дітка на партнера. Знову ж номер 24. Пішла добра передача. 24 номер. Знову ж на м'ячі подача у штрафную. Олеж. На гульця Білшини. Дайшов м'яч. Удар по воротах. І це недалеко від створа.